Яшчэ раз усім прывітанне, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Працягнем мы абмеркаванне з маім новым госцем, гэта палітолог Андрэй Ягораў. Добры дзень, спадар Андрэй. Добрый день. Ну, я сказаў палітолог, але на самой справе Андрэй Ягораў больш задзейнічаны ў розных структурах так званых НГА, недзяржаўных грамадскіх арганізацый, пачынаючы ад лятучага універсітэта і працягваючы больш сур'ёзнай працай у якасці сябра каардынацыйнай рады, форума грамадзянскай супольнасці і гэтак далей, і гэтак далей. Андрэй, пачну, можа быць, здалёк, але тым менш, гледзячы на тое, што адбываецца ў краіне цягам апошняга, ну, як мінімум полугода, я маю на ўвазе вот гэтыя рэпрэсіі ў дачыненні да грамадзянскай супольнасці, да незалежных СМІ, да недзяржаўных розных устаноў, праваабаронцаў і гэтак далей, і гэтак далей. Ці чакалі вы, што пад такую татальную зачыстку патрапяць недзяржаўныя грамадскія арганізацыі? Першае, трэба зазначыць, што такая ступень татальнасці гэтай зачысткі дастаткова умоўная. Пад уціск патрапілі арганізацыі, якія былі даволі публічныя, адносна вядомыя, тыя, якія былі зарэгістраваныя збольшага і якія мелі такі досвед працы з еўрапейскімі структурамі. Вось яны ў асноўным патрапілі пад уціск, але ў параўнанні з тым аб'ёмам, які мае грамадзянская супольнасць Беларусі, нават калі мы кажам пра уласна незалежныя арганізацыі грамадзянскай Беларусі, гэта значная частка, але это не большасць арганізацыяў. Это нават не чвэрць арганізацыяў грамадзянскай супольнасці, якія дзейнічаюць у Беларусі у розных формах рэгістрацыі і нерэгістрацыі, тому што трэба разумець, што пасля першай хвалі зачысткі ў 1999-2003 годзе шмат арганізацыяў дзейнічаў у незарэгістраванай форме. Пасля тых умовах дзейнасці, якія склаліся ў Беларусі для арганізацыі грамадзянскай супольнасці, шмат з іх было зарэгістравана за межамі Беларусі. І зараз вось гэтая хваля рэпрэсіяў вельмі гучная, яна тычыцца якраз тых арганізацый, якія працягвалі дзейнічаць у беларускім правовым полі і уласна мелі мала дачыненняў да пратэснага руху як такога. Ці чакалася гэта? Гэтага трэба было чакаць, таму што заўсёды ўзмацненне такой рэпрэсіўнай палітыкі беларускага рэжыму, яно тычыцца арганізацыі грамадзянскай супольнасці. Так бывала кожным разам, і гэтым разам гэта не абмінула арганізацыі грамадзянскай супольнасці. Але, канешне, такіх маштабаў рэпрэсіяў ніхто не чакаў, як уласна ніхто не чакаў увогуле такіх маштабаў рэпрэсіяў супраць усіх груп беларускага насельніцтва і ўсіх катэгорыяў грамадскіх актывістаў, сектараў, якія дзейнічаюць. Я думаю, ніхто не чакаў з такіх рэпрэсіяў супраць медыяў ці супраць беларускіх спартоўцаў, вайскоўцаў. Андрэй, тым не менш, калі я чытаў спіс гэтых арганізацый, устаноў былі, якія былі пазбаўленыя акрэдытацыі, былі ліквідаваныя фактычна, там пэўныя, безумоўна, можна было сказаць, вот яны тут не падабаюцца ўладам, але пэўныя арганізацыі, проста выклікалі здзіўленне. Напрыклад, тыя, якія займаюцца, я не ведаю, дапамогай людзям, інвалідам, офіс для людзей з інваліднасцю, ці ахова нейкіх жывёлаў, ці медыцынская нейкая дапамога, ці, прынамсі, курсы мова на нова. Здавалася б, яны тут прычым. Вы логіку бачыце па такім падборы тых арганізацый, устаноў, якія былі ліквідаваныя?
Ну, логіка тут толькі ў татальнай зачыстцы, то бок гэтыя арганізацыі ліквідуюцца, таму што яны па сваіх каштоўнасных грамадзянскіх пазіцыях яны такія самыя, як і тыя людзі, якія выступаюць сёння супраць гэтага палітычнага рэжыму. І больш у гэтым нічога няма. Гэтыя арганізацыі проста вінавачваюцца ў тым, што яны з'яўляюцца інфраструктурай для развіцця гэтай грамадзянскай дзейнасці. Прычым у рэальнасці большая частка гэтых арганізацыяў яна увогуле ніякім чынам не судакраналася з пратэсным рухам, атрымаючыся хутчэй у баку і нават у сітуацыі вельмі канфліктных адносінаў грамадства і беларускай дзяржавы захоўвала кааперацыю з дзяржавай, спрабуючы вырасаць свае вузкія сацыяльныя ці экалагічныя пытанні, для якіх кааперацыя з дзяржавай была вельмі важнай для іх. І часам нават вельмі яскравыя пазіцыі кіраўнікоў пэўных дзяржаўных органаў, такія прарэжымныя, якія вельмі жорстка крытыкавалі ўсю пратэсную актыўнасць, абвінавачваюць гэта ледзьве не ў фашызме, ўсё роўна гэта не замінала гэтым арганізацыям працягваць супрацоўніцтва з дзяржаўнымі органамі, гэтымі чыноўнікамі, і яны патрапілі пад ліквідацыю. У прынцыпе, у такой логіцы шмат каго тут можна ліквідаваць, амаль усіх, хто з'яўляецца такой арганізацыяй, якая дзейнічае у сферы сацыяльна-эканамічных, экалагічных правоў грамадзянаў Беларусі. Але ўсіх яны не могуць зачысціць. Нават зараз, калі мы бачым, што гэта ліквідацыя 50 установаў і яшчэ зараз мы бачым хвалю судоў, якія пройдуць супраць не менш, напэўна, за гэтую ж колькасць, якая установа была ліквідавана. Гэта ўсё роўна нават не палова арганізацыі грамадзянскай супольнасці ў Беларусі, як актыўна тут дзейнічаюць. Прычым шмат з якіх нельга ліквідаваць, тому што яны не зарэгістраваны. Андрей, ось вы мне другі раз звярталі ўвагу, што ліквідаваныя і якія, можа быць, будуць ліквідаваныя, таму што будуць судовыя разгляды, вынесеныя папярэджанні Мін'юстам, а ў сённяшняй сітуацыі вынесенне папярэджання, фактычна, на жаль, прадугледжвае, што будзе прынята рашэнне таксама аб ліквідацыі, што гэта ўсё ж такі далёка частка меншая нават за палову, а то можа і траціна. Але тыя арганізацыі, якія застануцца, наколькі яны уяўляюць сябе штосьці сур'ёзнае, таму што я так разумею, ліквідавалі тыя арганізацыі, якія актыўна працавалі, якія нешта рабілі, ад якіх, якія былі навідавоку. А тыя, якія не навідавоку, то можа яны і нічога асаблівага такога і не рабілі, нешта там тусаваліся, час ад часу арганізоўвалі, зараз застануцца. А сэнсу? Давайте паглядзім, напрыклад, на некаторыя сектары грамадзянскай супольнасці ў Беларусі і як там складваліся справы. Возьмем, напрыклад, праваабарончы сектар арганізацыяў беларускіх. У праваабарончым сектары каля 40% арганізацыяў, якія там дзейнічалі, з амаль 2 десяткаў арганізацыяў, яны былі не зарэгістраваныя. Яны працягвалі сваю дзейнасць, нягледзячы на адсутнасць гэтай рэгістрацыі. Зараз тыя арганізацыі, якія мелі гэтую рэгістрацыю, яны будуць ліквідаваныя. Магчыма, БХК будуць унесеныя правовая ініцыятыва пра суд будзе ліквідаваная. Ці падараве гэта інфраструктуры дзейнасці праваабарончых арганізацый у Беларусі? Я не думаю. Вясна была самай заўважнай і самай актыўнай арганізацыяй сярод арганізацыяў праваабарончага сектара ў Беларусі. На ёй канцэнтравалася вельмі шмат валантэрскай актыўнасці падчас развіцця пратэстаў у Беларусі. Шмат дапамогі у маніторынгу судоў, у маніторынгу людзей, якія знаходзіліся у
под адміністратыўным арыштам крымінальным пераследам, гэта далей рабілася валантэрамі, вясны не будзе рабіцца. Яны заявілі, што яны будуць працягваць дзейнасць. Гэта, канешне, удар па сектару, па арганізацыях. Гэта не простая сітуацыя, але тое, што сектар перажыве, гэта, магчыма, выйдзе з гэтай сітуацыі больш скансалідаваным, магчыма, гэтыя арганізацыі, якія сёння страцілі афіцыйную рэгістрацыю, яны, я ўпэўнены, знойдуць там новы спосаб існавання альбо нейкім чынам аб'яднаюцца з тымі арганізацыямі, якія ўжо даўно працуюць без афіцыйнай рэгістрацыі. Гэта неяк так будзе адбывацца. То бок гэта зусім не трагедыя. Разумееце, па сутнасці вы зараз крыху апярэдзілі маё пытанне. То есть я вот яго задам, каб вы больш шырэй адказалі яго, а не так вот, як адна з тэмаў папярэдняга адказу. Ўсё ж такі, у якіх формах, калі гэтыя арганізацыі, то есть што будуць рабіць людзі? Нас закрылі, разыходзімся, ці ўсё ж такі працягваем працаваць, але ў якім форме, у якім фармаце? Мне падаецца, што ў грамадзянскай супольнасці галоўнае гэта людзі, іх самастойны удзел у дзейнасці і самастойная пастаноўка мэтаў, самастойнае забеспячэнне сябе рэсурсамі на гэту дзейнасць. Гэта такая самаарганізацыя ў чыстым выглядзе, гэта галоўнае. А рэгістрацыя гэтага у нейкім выглядзе установы ці там грамадскай арганізацыі, фонды, гэта далей, гэта па сутнасці это другаснае. І тут дзяржава хутчэй мусіць быць зацікаўленая ў тым, каб рэгістраваць такія самадзейныя групы і мець там пэўны кантроль над іх дзейнасцю. Зараз, калі яны аднімаюць рэгістрацыю, а дзейнасць, самастойнасць людзей, ідэяў, рэсурсаў захоўваецца, то і захоўваецца самая па сабе гэтая актыўнасць. Нічога з ёй нельга зрабіць. Параўнайце гэта, напрыклад, і тут важна, канешне, упартасць, воля, высілкі саміх людзей, жаданне працягваць гэтую дзейнасць. Да прыкладу, можам правесці тую самую вясну, якую даўным-даўно ў 2003 годзе пазбавілі рэгістрацыі, але яна існуе. І не яна адна. Той самы лятучы універсітэт, які ёсць у Беларусі, не мае афіцыйнай рэгістрацыі тут, у Беларусі. І шмат якія арганізацыі, якія дзейнічаюць, там даволі вядомыя у Беларусі, так жывуць ужо шмат гадоў. І так для параўнання можете параўнаць гэта з царквой. Калі є супольнасць вернікаў, якая адпраўляе пэўны культ, упэўнена, што ім гэта патрэбна, яны будуць гэта рабіць, яны незалежна ні ад чаго будуць працягваць гэта рабіць. Гэта звязана з рэалізацыяй іхніх каштоўнасцяў. Тое самае і арганізацыі грамадзянскай супольнасці, калі гэта сапраўдныя арганізацыі. Андрэй, я вось на мінулым тыдні, як толькі з'явілася гэтая інфармацыя пра масавае закрыццё, ліквідацыю устаноў грамадзянскай супольнасці, прачытаў рэакцыю аднаго з сябраў, здаецца, Бекіша, які сказаў, што у такім стылі выказаўся, тое, што нас не забівае, робіць нас мацнейшымі. Так вось, ці зробіць сапраўды недзяржаўныя грамадскія арганізацыі, грамадзянскую супольнасць мацнейшымі вось гэтыя рэпрэсіі, якія зараз на іх абрынуліся? Я не думаю, што гэта зробіць мацнейшым, таму што ўсё ж такі гэта ціск, гэта ускладненне сітуацыі, ўсё ж такі зарэгістраваныя арганізацыі гралі там пэўную ролю, мелі трошки іншыя мажлівасці дзеяння ў Беларусі, таму што ж шмат якія там праекты, звязаныя там з сацыяльнымі ці там экалагічнымі пытаннямі, дабрачыннасць сама па сабе, яна патрабавала дзейнасці ў зарэгістраваных формах. Возьмем сам праект імёны.
хіба там найбольш папулярны такі дабрачынны праект. Вось маштабы іх дапамогі, якую яны аказвалі, канешне, яно было там звязана з легальнымі формамі. Пры прымусе перайсці ў нелегальную форму існавання, конечно, такі праект зможа дапамагчы значна меншай колькасці людзей, але нават гэта не выключае магчымасці працягу дзейнасці, хай у іншых формах і ў меншых маштабах. Вось так. Таму, конечно, это не ўзмацніць. Я думаю, што на што гэта можа ў пазітыўным сэнсе паўплываць, гэта на такую самарэфлексію арганізацыяў грамадзянскай супольнасці і іх большую кансалідаванасць і разуменне іх агульнай сітуацыі. Таму што нават да гэтага часу усе разумелі пра мажлівасць рэпрэсіяў у сувязі з пратэсным рухам, які адбываецца, але шмат хто працягваў трымацца на пэўным далечыні ад самога пратэснага руха, як бы спрабуючы прайсці паміж кропель дажджу, захаваўшы такую нейтральнасць і да пратэстоўцаў і іх патрабаванняў і да беларускай дзяржавы. І мне падаецца, вось гэтая сітуацыя і такое самавызначэнне для шмат якіх арганізацыяў, яно у гэтай сітуацыі не з'яўляецца з палітычна-прагматычнай кропкі погляду, з этычнай кропкі погляду, адпаведным той сітуацыі, якая складваецца ў Беларусі. Мы не можам не рэагаваць на палітычныя рэпрэсіі, на гвалт, які адбываецца, і не вызначацца ў гэтай сітуацыі вельмі дакладна, на якім мы баку. А вось людзі і арганізацыі спрабавалі гэта зрабіць, і нават нягледзячы на гэта патрапілі пад рэпрэсіі. Частка з арганізацыяй менавіта такая. Вось сапраўды, што цікава, яшчэ да выбараў гэтых 2020 года я размаўляў, сустракаў вельмі шмат актывістаў з розных, скажем, недзяржаўных грамадскіх арганізацый, якія там займаліся, я не ведаю, там экалогіяй, там ці нават нейкімі навучальнымі курсамі, ці там яшчэ што-небудзь там жывёлам дапамагалі, якія заўсёды казалі: мы палітыкай не цікавімся, мы ў гэтае не лезем, гэта не наша і ўсё такое. Потым пачалася выбарчая кампанія, і частка гэтых людзей апынулася альбо там дзесьці сярод валанцёраў палітычных у штабах, альбо яшчэ нейкім чынам. Палітызацыя пачалася. А пасля вось гэтых рэпрэсій атрымліваецца, што палітызацыя, хоча таго грамадскі сектар ці не хоча, яго прымушаюць да гэтага. Яго рэпрэсуюць за ягоныя каштоўнасці, самаарганізацыю, незалежнасць ад дзяржавы. Яго рэпрэсуюць па прызнаку таго, што гэта з'яўляецца такой пэўнай інфраструктурай для узнаўлення грамадзянскасці ў Беларусі. Гэта такая прастора свабоды, куды любы чалавек мог прыйти, атрымаць такую прышчэпку пэўных каштоўнасцяў, прышчэпку свабоднага мыслення, свабоды грамадскага дзеяння і гэтак далей. У гэтым сэнсе ён быў небяспечны для беларускай дзяржавы. І таму беларуская дзяржава заўсёды імкнулася рэпрэсаваць і падаўляць арганізацыі грамадзянскай супольнасці. І што нагадвае гэтая хваля, гэта папярэднюю такую ж моцную хвалю рэпрэсію 99-2003 года з масавай перарэгістрацыі арганізацыі, ліквідацыі арганізацыі, шмат якія не перажылі. Але тут трэба разумець, што тады у беларускім грамадскім сектары сапраўды канцэнтравалася палітызаваная публіка, і ён меў значны патэнцыял такого палітычнага росту і быў такім сектарам, які перш за ўсё ставіў на першы план развіццё дэмакратычных каштоўнасцяў у дэмакратыі. На сённяшні грамадскі сектар ён не такі палітызаваны, як тады. Яго нельга хутчэй палітызаваць. Кагосьці можна закрыць сёння, кагосьці ў прынцыпе нельга закрыць сёння, але сённяшні грамадскі сектар ён не з'яўляецца
як бы сказаць, францірам грамадскага супраціву, як гэта было тады у 96-м годзе. Хутчэй сёння гэта дэцэнтралізаваная масавая грамадзянская актыўнасць, якая не абапіраецца ні на партыі, ні на НДА, ні на іншыя тыпы арганізаваных структур. Гэта такі спантанны рух. А вось і таму ліквідацыя гэтых арганізацыяў, ціск арганізаванай грамадзянскай супольнасці наўрад ці на штосьці паўплывае. Ну што ж, будзем спадзявацца, што сапраўды выжыве грамадзянская супольнасць, нягледзячы на негатыўнае стаўленне ўвогуле да грамадзянскіх ініцыятыў НГА з боку пэўнай часткі беларускага насельніцтва. Вось Сергею Егораву, відаць, неяк моцна пакрыўдзілі ці наступілі яму на мазоль эколагі, таму што пастаянна у такія тэмы, калі абмяркоўваюцца такія тэмы, то заяўляе, што займаліся экалогіяй экааферысты. Ну, можа быць, экааферысты, як па мне, так найбольшыя экааферысты знаходзяцца ў Міністэрстве энергетыкі, якія будуюць атамныя станцыі, сховішчы адкідаў ядзерных спрабуюць рабіць. Ну і ў іншых міністэрствах паглядзіце на тое, як вырубаюцца беларускія лясы. Гэта, відаць, я не ведаю, рэалісты працуюць там. Андрэй, зразумела, з тваёй пазіцыяй наконт будучыні грамадзянскай супольнасці, я да цябе хацеў бы яшчэ звярнуцца у дадзеным выпадку працягнуць тэму як з палітолагам. Сёння з кіраўніком, так бы мовіць, беларускага рэжыма сустракаўся генпракурор Андрэй Швед. І я цытую, ён даклаў Лукашэнку пра тое, што ў Беларусі распачалі больш за 4200 крымінальных спраў за экстрэмізм і тэрарызм. 4200 крымінальных спраў. Это адкуль у Беларусі столькі экстрэмістаў і тэрарыстаў? Мы становімся такім нейкім такім ігілам, ці што гэта? Вот як гэта разумець? Ну, зразумела, як гэта разумець. Ну, як тое, што супраць людзей, якія жадаюць пераменаў у краіне, выкарыстоўваюцца артыкулы крымінальнага кодексу за экстрэмізм і тэрарызм. Жаданне свабоды сёння ў Беларусі прыроўненае экстрэмізму і тэрарызму. Прычым гэтыя лічбы сведчаць пра тое, што масава Беларусі жадаюць гэтых свабоды і зменаў ў краіне настолькі, што вось трэба узбуджаць крымінальныя справы ажно супраць больш чым за 4000 людзей, хоць каб нейкім чынам кантраляваць гэтую хвалю і утрымліваць такім гвалтам крымінальнага пераследу гэтую ўладу. Таксама, здаецца, у суботу з'явілася інфармацыя, там турэцкія аналітыкі яе апублікавалі пра тое, што на першае месца Беларусь выйшла не па ўзроўню жыцця, а па колькасці зняволеных на 100 000 насельніцтва. Увогуле, такая вось крыміналізацыя, я б нават сказаў, таму што ўсе ж ідуць па крымінальных артыкулах беларускага грамадства. Якія пагрозы ў сябе нясе? Ну, для мяне гэта, ў прынцыпе, прызнак усталявання ў Беларусі дэ-факта надзвычайнага становішча. Гэта як вайсковае становішча ў Польшы ў 80-е гады, дзе любая такая дзейнасць, самастойная актыўнасць людзей, гэта нешта падазронае, гэта тое, за што людзі могуць патрапіць за краты, проста каб і гэта робіцца адзінае дзеля таго, каб спыніць любую грамадска-палітычную актыўнасць, таму што для ўладаў любая такая актыўнасць нясе небяспеку з пункту гледжання. У сэнсе крыміналізацыі грамадства, тут асабліва, я думаю, гэта эфектаў не нясе. Конечно, можна прыгадваць рэвалюцыйныя часы 17-го году, калі такого кшталту
рэпрэсіі дазвалялі людзям камунікаваць і складваць пэўныя саюзы ў турмах, знаёміцца паміж сабой, ствараць новыя кааперацыі і гэтак далей. Таму што пад гэтыя хвалю рэпрэсіяў патрапляе вельмі шырокія колы грамадстваў, і часам адбываецца так, што актыўныя грамадска-палітычныя актыўныя людзі з розных сектараў грамадства, там яны могуць пазнаёміцца якраз у турме. Таму у пэўным сэнсе гэта можа узмацняць такую сувязь паміж рознымі групамі і ў пэўным сэнсе радыкалізацыю і закладваць такія трывалыя доўгатэрміновыя сувязі нечаканага характару, што магчыма будзе ўплываць на такое развіццё сеткавага ўзаемадзеяння унутры гэтага небачнага пратэснага руху, які адбываецца. Я думаю, так, конечно, у такім маштабе рэпрэсіяў і ў тым, што людзі сядзяць у турмах, нічога там добрага няма, але каб нейкім чынам гэта аказвала такі негатыўны ўплыў на беларускае грамадства, таксама складана мне што сказаць. Вяртаючыся да першапачатковай тэмы нашай размовы, Максім Ісаяў выказвае сваё меркаванне. Ён піша: рэпрэсіі зробяць грамадзянскую супольнасць мацнейшай, але не адразу гэта будзе расцягнута па часе, але ўсё ж такі аб'яднае і надасць рашыма і волі да свабоды. Вот такое меркаванне. У прынцыпе, яно супадае з меркаваннем Андрэя, якое ён выказваў раней, калі я не памыляюся. Так, Андрей, так, яшчэ. Андрей, вернемся яшчэ да, можа быць, тэмы паліталагічнай. Вось перад праекта Беларусь Security Block Андрей Паротнікаў, які выказаў перакананне, што вось гэтая арганізацыя, такая вось, можна сказаць, тотальна напалмам выжигаюць грамадзянскую супольнасць, прэзідэнцкія выбары, якія будуць праведзеныя адразу пасля прыняцця новай канстытуцыі. Яно, маўляў, будзе дзесьці ў канцы жніўня у верасні, а следам за імі ў якім-небудзь лістападзе прэзідэнцкія выбары новыя. І перад гэтымі выбарамі ўсё зачышчаюць, каб можна было спакойна іх правесці па сваім сцэнары. Наколькі гэта верагодна, на твой погляд? Я думаю, што гэта наўрад ці так. То бок не трэба, як і іншыя канспіралагічныя версіі, вынішчэння грамадзянскай супольнасці напярэдадні чагосьці. Напрыклад, хтосьці звязваў гэта з візітам Патрушева і магчымымі інтэграцыйнымі гульнямі, якія ідуць. Але вынішчэнне грамадзянскай супольнасці ні для правядзення рэферэндума, ні наяўнасць, ні яе вынішчэнне зараз для правядзення рэферэндума, ні для нейкіх інтэграцыйных гульняў, яно ніяк не замінае. Зноў-такі, грамадзянская супольнасць, арганізаваная, калі мы кажам пра арганізацыі грамадзянскай супольнасці, доўгатэрміновую інтурную функцыю. Гэта не тое, што можа масава мабілізаваць грамадзян на нейкія пратэсты, што нейкім чынам з'яўлялася арганізацыйнымі структурамі пратэставага руху. Гэта не так. Таму нейкіх асаблівых нагодаў для вынішчэння грамадзянскай супольнасці не трэба. Яна небяспечная не як актар, а як інфраструктура. Доўга гэта будзе працягвацца? Да якой мяжы? Пакуль цалкам усё не вынішчаць, ці што? Ці што можа стаць знакам, што ўсё, мы тут свае мэты дасягнулі, далей тут, не ведаю што. Адкатваемся назад, ці так і жывем у такім незразумелым стане? Гэта у іх мусіць наступіць нейкая суб'ектыўная ўпэўненасць, што ўсё, мы скончылі, да. І прычым на якім моманце гэта можа наступіць не надта зразумела, хутчэй на мяжы адміністратыўных магчымасцяў, якія яны маюць, на мяжы магчымасцяў адміністратыўных, якія ёсць там у міністэрстве юстыцыі, кантролю вынішчэння гэтага, зачышчэння. Яны хочуць зачысціць, канечне, усіх, але
але не ўсіх не ведаюць, не могуць там знайсці кагосьці, лічаць небяспечнымі, кагосьці просто не разумеюць, што гэта. Тому ўсё абмежавана хутчэй іхнімі адміністратыўнымі магчымасцямі і жаданнем там ліквідаваць гэта. Але ўсіх яны не ліквідуюць відавочна, усіх яны не пакараюць, што таксама відавочна. Ну і таму я думаю, што гэта будзе працягвацца з магчыма там паўгады нейкага такога ўзмоцненага рэпрэсіўнага рэжыму кантролю над арганізацыямі грамадзянскай супольнасці, а потым вернецца да больш такой лайтовай сітуацыі. Прыкладна такі у мяне прагноз. Якім чынам будуць уплываць на гэтыя ўсе працэсы заходнія санкцыі? Ўсё ж таки размова ідзе і пра пашырэнне еўрапейскіх санкцый. Ну і вось пасля візіта сустрэч Ціханаўскай у Вашынгтоне ідзе размова пра пашырэнне амерыканскіх санкцый. Гэта нейкім чынам паўплывае? Улады неяк нервова рэагуюць на ўвядзенне санкцый, адказваючы такімі захадамі, як там Сергей Чал казаў, бомбіць Воложин. Вось рэпрэсіі супраць грамадзянскай супольнасці яны былі заяўлены як такая контрмера Макеем, якая будзе прыменена беларускімі ўладамі, калі санкцыі ўзмацняцца. Таму я думаю, што ў гэтым ёсць вось гэты эфект показывання захаду, што мы робім з тымі, хто каштоўнасна тут у нашай краіне як бы вашыя. Таму магчыма гэта будзе выклікаць нейкія хвалі зноў-такі адказу на ўвядзенне санкцыяў у выглядзе такіх спробаў чарговы раз пабамбіць Воложин. І ў сэнсе можа выклікаць чарговую хвалю ліквідацыі ці обшукаў, наездаў на грамадзянскую супольнасць і незалежныя медыа ў Беларусі. Толькі ў такім выглядзе. Андрэй, і такое, що ж таки вярнуся ізноў да першапачатковай тэмы датычна недзяржаўных грамадскіх арганізацый, але з крыху іншага боку такое пытанне на, можа, заканчэнне нашай сённяшняй размовы пра тое, што, вось кажам пра тое, што ўсё ж таки грамадзянская супольнасць, установы захаваюцца, будуць працаваць. Магчыма, гэта нават іх кансалідуе і гэтак далей. Але паглядзі, што адбываецца. Ўсё ж такі большасць актывістаў, валанцёраў з-за пераследу вымушаныя былі з'ехаць з Беларусі. І размова нават не толькі пра актывістаў ці кіраўнікоў устаноў недзяржаўных грамадскіх арганізацый. Тое ж самае тычыцца большасці журналістаў, большасці экспертаў ва ўсіх галінах, палітолагаў, эканамістаў, і гэтак далей, і гэтак далей. Людзі з'ехалі вымушана. Да, яны ўсе плануюць вярнуцца, але зараз яны за мяжой. На працу для Беларусі у межах нашай этой ацэнкі і размовы гэта як паўплывае? Гэта, конечно, для мяне это трагічна. Хваля масавай эміграцыі, вельмі кваліфікаваных людзей, вельмі актыўных, якія шмат рабілі для Беларусі. Гэта, конечно, вялікая страта для краіны. І ў сэнсе прафесійнай дзейнасці, развіцця пэўных прафесійных сфераў, нават у сэнсе эканамічнага развіцця Беларусі. Гэта ўсё даволі ўзаемазвязаныя рэчы. І гэта дрэнна для краіны і развіцця. Але, ў прынцыпе, калі мы кажам вузка пра грамадзянскую супольнасць Беларусі, зноў-такі, па нашых падліках Беларусі дзейнічае каля 3000 арганізацый грамадзянскай супольнасці незалежных дзяржаў, якія мы можам сапраўды лічыць арганізацыямі грамадзянскай 3000. І большасць іх актывістаў, якая дзейнічала валантораў, яны засталіся хутчэй у Беларусі. Хто вымушана з'ехаў, гэта тыя людзі, якія былі на паверхні, якія былі спікерамі арганізацыі, менеджерамі, вядомымі нейкімі асобамі, якія былі лідарамі меркавання, на якіх арыентаваліся іншыя людзі, якія былі бачныя, скажем так. Для іх
іміграцыя для гэтага кластеру людзей была там вымушаным крокам, і была на пэўным сэнсе зразумелай, тому што яны маглі апынуцца за кратамі і таму былі вымушаныя з'ехаць. Вось, а для большасці людзей яны ў прынцыпе застаюцца ў Беларусі. Як большасць арганізацыяў не ліквідаваная і будзе працягваць дзейнасць, і нават тых, хто ліквідаваны будзе працягваць дзейнасць, так і большасць іх валанцёраў засталася ў Беларусі і будзе працягваць дзейнасць. Дзякуй вялікі. Ну што ж, будзем спадзявацца, што сапраўды будуць працягваць дзейнасць, і гэта дзейнасць дапаможа хутчэйшаму вяртанню ўсіх нас на радзіму. Андрэй Ягораў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.